Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А маім суразмоўцам сёння стане кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў. Добрый дзень, спадар Андрей. Вітаю, Зміцер. З чаго пачнем, Андрей? Можа быць, самыя актуальныя такія падзеі перастаноўкі ў сілавых структурах, ці самая гучная падзея, траціл, тэрарысты, планы, якія выкрыла КДБ на дзень волі? Ну, давайте, можа, пачнем якраз такі з траціла, бо гэта, скажем так, больш доўгаграючая тэма на сённяшні момант, прынамсі, выглядае. Да, давайте вось з гэтага і пачнем. У мяне адразу, як толькі я пачуў гэтае паведамленне, адразу такія асацыяцыі, як толькі прэзідэнцкія выбары, ну ці адразу пасля іх, ці якія-небудзь значныя такія падзеі, нацыянальныя свята кшталту Дня волі, адразу ўзнікаюць нейкія тэрарыстычныя пагрозы, выкрытыя нашымі спецслужбамі. Вот такое супадзенне. Не, безумоўна, гэта не супадзенне, гэта старая песня, старая шарманка, якую яны заводзяць увесь час, калі ёсць фактар напружанасці ў грамадстве палітычным, з іншага боку ёсць нейкія знакавыя падзеі, якія пагражаюць рэжыму тым, што будуць нейкія масавыя акцыі. У дадзеным выпадку, безумоўна, гэта падрыхтоўчы прапагандысцкі залп па дню волі, па фармаце святкавання гэтага дня, і робіцца ён дзеля таго, каб зрабіць гэтае мерапрыемства нешматлікім. І тут далей ёсць такое пытаннішка. Гэтыя заявы аб тэрарыстычных пагрозах, яны азначаюць, што ўлады рыхтуюцца забараніць дзень волі, прынамсі, афіцыйна не дазволіць ягонае святкаванне. Ці яны ўсё ж такі разглядаюць магчымасць дазволіць нейкі фармат святкавання, але гэты залп ён павінен запужаць людзей, каб яно было нешматлікім, каб там, умоўна кажучы, было там 500, 1000, 2000 чалавек, і сказаць, вось, і ўсё, што ёсць. Все незадаволеныя сабраліся ў адным загоне, можете пералічыць іх. Астатнія задаволены. Таму пакуль тут варта назіраць, як будзе далей развівацца сітуацыя. Але калі мы нават кажам пра дзень волі і не бярэм тут вот траціл, бо я гэтую тэму хачу яшчэ абмеркаваць крыху пазней. Нават датычна Дня волі старшыня КДБ Тэртэль ужо заявіў пра, што яны ведаюць 3, як мінімум, планы арганізацыі, якія там падрыхтавалі заходнія лялькаводы і перадалі тут мясцовым сваім шестеркам для выканання, і адзін з іх, вот он менавіта пачаўся з падачы заяўкі на правядзенне святкавання у Мінгарвыканкам, а далей все одно, другое, трэцяе, і все заканчивается правакацыямі і супрацьстаяннямі з праваахоўнымі органамі. Вот атрымліваецца, калі ўжо ведаюць, што будзе, вот рыхтуюць тут нейкія напады на міліцыю, супрацьстаянне, правакацыі, так які сэнс тады гуляцца ў гэтыя дазволі? Можа дазволім, можа не дазволім. Калі яны ведаюць, што такое нешта рыхтуецца, калі мы ўявім, што гэта ўсё ж такі насамрэч мае месца быць, то нехай нейтралізуюць вось гэтых завадатараў, падбухторшчыкаў, а нармальным людзям дазволяць адгуляць свята нармальна ў межах закону. Это вы зараз у межах такой нармальнай логікі разважаеце. Не, конечно, зараз мы живем у такім сюррэалістычным стане беларускай дзяржавы, ці гэта нават ужо не дзяржава, гэта проста рэжым. Дзяржава у нас зруйнаваная по факту. Але тут ёсць яшчэ іншы момант, што ёсць момант палітычны. І калі Лукашенко не так даўна выступаў перад генераламі, ён сказаў такую фразу, што маўляў, нам бы да красавіка пратрымацца. Так вось пытаннішка, што будзе ў красавіку. А ў красавіку будзе вырашацца пытанне аднаўлення амерыканскіх санкцыяў, пад якія трапляюць, які зараз замарожаны, или пад якія трапляюць па спісу прадпрыемствы Белнафтахіму. То бок можна сказаць, што адсоткава, што санкцыі будуць адноўлены. Хутчэй за ўсё яны будуць нават пашыраныя. Але, безумоўна, калі яны будуць пашыраныя на банкі, на дзяржаўныя банкі, гэта будзе катастрафічнае наступствы мець. Таму рэжым зараз стаіць у такім шпагаце. З аднога боку, яны, канешне, баяцца, яны рэальна баяцца новага ўсплёску пратэснай актыўнасці масавай.
Таму што ім трэба будзе на гэта неяк рэагаваць, а рэагаваць як рэпрэсіямі, а рэпрэсіі гэта новыя палітзняволеныя, гэта новы ціск на СМІ, на праваабаронцаў і гэтак далей, і гэта новыя еўрапейскія санкцыі. Ужо проста адмахацца 10 ці 20 там нейкімі чыноўнікамі, якія ў тую Еўропу ніколі не збіраліся, у Брусселя не атрымаецца, трэба будзе прымаць нейкія больш сур'ёзныя захады з аднога боку, але з іншага боку ім таксама трэба прадэманстраваць сваю гатоўнасць да нейкага кампрамісу, з таго, што яны, маўляў, не такі ўжо людаеды, што яны могуць пайсці на нейкія саступкі, але, безумоўна, потым нефармальна будзе сказано, вы ж разумееце, што гэта ўсё не бясплатна. Таму гэта і хочацца і колецца, і мамка не веліць, гэта і спадзяванне на нейкі гандаль з захадам новы, але з іншага боку гэта і страх таго, што калі зараз адпусціць гайкі, то гэтая пара зноў пачне вырывацца. Ну так, тут сапраўды небяспека, бо відавочна, што людзі незадаволеныя, можа быць троху напалоханыя, можа проста там чакаюць, перачэкваюць, але тым не менш. Я вярнуся да гэтай тэмы тротылу. Андрэй, ну вот па логіцы нармальнай ўсё ж такі, калі ёсць заява, што знойдзены тротыл, адпаведна павінна быць вось хто гэты тротыл прывёз, адкуль яго прывезлі, што рыхтавалі, хто рыхтаваў, вось суд, вось гэтыя людзі, вось іх прызнанні, вось доказы. Вы гэтага чакаеце? Не, конечно, я гэтага не чакаю, больш за тое, сама заява пабудаваная вельмі дзіўна. Яны ведаюць, хто рыхтуе, яны ведаюць, на тэрыторыі якіх краін, дарэчы, краіны былі названы, і зноў атрымаюць адтуль плюху такую, не слабую. Украіна ўжо разглядае магчымасці ўвядзення санкцыяў супраць беларускіх чыноўнікаў. А гэта, дарэчы, другі па маштабах для Беларусі рынак і самы прэміяльны. Назавіце прозвішчы гэтых людзей, якія рыхтавалі гэтыя выбухі. Назовите арганізацыі, якія яны прадстаўляюць і структуры. Назовите людзей ці дзяржаўнай структуры замежнай, якія іх фінансавалі, падрыхтоўвалі. І калі гэта анархісты, умоўна кажучы, нейкія, то патлумачце, а чаму яны нічога не падарвалі за паўгады? Яны здольныя былі завесці дзесяткі кілаграмаў некага тротылу ці назапасіць іх. І, дарэчы, пытанне, куды глядзяць памежнікі і мытнікі ў такім выпадку, калі поток зброі з Украіны ідзе на Беларусь такой хваляй. Да, што яны там робяць? Можа, не трэба там, калі яны не бачаць гэтага потоку зброі, можа быць, там і не трэба там гэтыя памежнікі. Не? Чаму нічога не падарвалі за гэтыя паўгады? Ну, дзе вынік? Бо дзесяткі кілаграмаў трацілу, ну, так, это не проста правесці. Ну, і вогуле дзесяткі... Яны, атрымліваецца, вот паўгады ляжыць гэты тротыл. І ніхто ім не скарыстоўваецца. Былі такія гарачыя падзеі жнівеньскія, восеньскія, калі анархісты, па ідэі, ну, умоўныя анархісты павінны былі казаць, ах, так, вот зараз мы як бабахнем, і нічога не было. І нічога няма, пры тым, што калі сыходзіць з заяваў старшыні КДБ, гэта падрыхтаваныя, добра падрыхтаваныя людзі, добра экіпіраваныя. Ну і зноў такі пытанне, калі гэтыя людзі прафесійна падрыхтаваныя, на халеру дзесяткі кілаграмаў траціла і пластыта захоўваць в адным месцы. Ну, просто можна зрабіць хованкі. І ўсё знайшлі. Ну, то бок будуць тонны. Ну, окей, паглядзім. Дарэчы, вось Вожык-патрыёт у нас пытаецца, у даты, калі будзе Дзень волі, у Мінску пройдуць расійскія вайсковыя вучэнні. Ну, пішуць ввогуле, што ў Мінску будуць расійскія ваенныя ў межах вучэнняў. Ці не стварае гэта небяспекі скрытага ўвода кантынгента расійскіх ваенных? Не стварае. Наколькі я разумею, гаворка ідзе пра супольнае вучэнне на Асіповічскім палігоне, дзе будзе адпрацоўвацца дзеяння ў абароне узмацнёнага парашютна-дэсантнага батальёну, дзе будзе недзе там 80 ці 90 расійскіх вайскоўцаў. Але я б не выключаў магчымасці правакацыі якога чыну. Калі беларускія ўлады, напрыклад, у гэты дзень запросяць расійскіх вайскоўцаў на экскурсію ў Менск, і чыста выпадкова яны апынуцца ў тым самым месцы, дзе будзе праходзіць нейкая акцыя. Вось такога я б не стаў выключаць, але я думаю, што расійскі бок разумее сітуацыю, наўрад ці яны купяцца на гэта. Ну, нават калі прыедуць нейкія вайскоўцы
расійскія павядуць іх на экскурсію. Я не думаю, што беларусы такія людзі, якія кінуцца там, я не ведаю, там з цаглінамі ці з арматурамі з-за таго, што тут вот расійскія ваенныя з экскурсіяй, не з аўтаматамі. Ну, слухайте, там же могуць быць людзі, якія там будуць кідацца не па зову сэрца, а па доўгу службы. Давайте ўсё ж таки будем разумець, што любая правакацыя павінна быць падрыхтаванай і кіруемай. Там у дадзеным выпадку, конечно, ніякай самадзейнасці там не будзе. Просто каб паказаць Крамлю, вось бачыце, што как бы тут вось яны такія, так, вам Украіны мала? Ну так атрымаеце яшчэ Беларусь. Дайце пару-тройку мільярдаў. Танней жа будзе. Ну да. Ну і каб вот, можа быць, закрыць гэтую тэму тротылу, ўсё ж такі, на ваш погляд, гэта будзе такая, ну, типа справа белага легіёна 2? А складана зараз сказаць, таму што у прынцыпе схема такая. Так, яна вельмі падобная. У КДБ, безумоўна, яны назіраюць за рознымі групоўкамі, асяродкамі, у тым ліку і да нейкіх маладзёвых палітызаваных субкультураў, якія могуць быць схільныя да нейкіх сілавых дзеянняў ці акцыяў прамога дзеяння. Але зараз поступила просто заявка зверху, палітычная заявка, і КДБ падводзіць пад гэтую заявку ну, нейкую факталагічную базу, так як гэта было па справе белага легіёна, дарэчы. Чым гэта скончыцца, як хутка, таксама пытанне адкрытае, но але шчыра кажучы, ніякага даверу да гэтых заяваў аб нейкіх тэрарыстах і тым больш якія рыхтуюцца замежнымі спецслужбамі у мяне асабіста няма, таму што і Украіна і краіны еўразвязу насамрэч яны вельмі зацікаўлены ў тым, каб далей захоўваўся Лукашенко, будзем шчырымі. Ну, тэма сапраўды балючая і непрыемная, але, можа быць, вы ўжо сказалі на самым пачатку, што ўся гэтая справа для того, каб ну, людзей напалохаць, вось сказаць, тут жа ж можа быць все, што заўгодна, ну і гэтак далей. Але людзі-то, ну, памяць ёсць у людзей, яны памятаюць ужо не адзін раз такія заявы, про тое, колькі там эшелонамі праходзіла зброя з Украіны, але вот как-то вот нідзе ніколі нічога не стрэльнула. Про джипы, якія прорываліся, так і не дапрарваліся і нікога не знайшлі. І крымінальная справа знікла, дарэчы, потым, невядома куды. То есть все разумеюць, што, ну, как-то вот, ведаеце, як з тым пастушком, з крыкамі «воўк, воўк», а нічога-то і нема на самой справе. То ці спрацуе гэтым разам? Не, яно не спрацуе гэтым разам, бо яно ўжо даўно не працуе, в прынцыпе, яно раней не працавала ўжо працяглы час. Але трэба разумець, што Александр Лукашенко перабывае ў такой сваёй сістэме каардынат, у межах якой ён вельмі рацыянальна дзейнічае. У межах гэтай сістэмы каардынат народ – гэта зборышча дурняў, якімі можна маніпуляваць, якіх можна падманваць, і якія не разумеюць, якія неўдзячныя, і яны не разумеюць свайго дабра, то бок тое, што для іх карысна. І таму, калі, напрыклад, нехта з іх не любіць свайго першага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, то гэта не таму, што прэзідэнт нейкі не такі. Гэта таму, што нехта людзям задурыў галаву. І ў гэтым плане, калі рэжым пра сваю першую асобу адмаўляе ў суб'ектнасці і ў рацыянальнасці грамадзянам Беларусі, яны сябе паводзяць так, як паводзяць, яны трымаюць людзей за дурню. І не спрацуе ніякім чынам гэты вот фільм «Залатое дно» вот не дапаможа раскрыць вочы? Тут бачыце, у чым справа. Чаму, ў прынцыпе, гэты фільм мае такі поспех, я кажу пра прагляды. Там, безумоўна, збольшага старыя матэрыялы, сама якасць, ну, гэта такая сярэдні прапагандысцкі прадукт, будзем адкрытымі, але ён запатрабаваны, ён трапіў у чаканні патрэбы грамадства. А чаму ён трапіў? Таму што грамадства ўжо не проста не прыймае гэты рэжым і асабіста Александра Лукашенко. Грамадства ўжо ненавідзіць і гэты рэжым, і асабіста Александру Лукашенко. І для гэтай ненавісці, ну, трэба паліва. І гэты фільм, вось, ён выступае ў якасці такога паліва для падтрымання ненавісці мільёнаў людзей. Гэта, канешне, вельмі небяспечная сітуацыя, таму што яна, ў прынцыпе, можа прывесці да выбуху.
Не, мяне в прынцыпе цікавіць крыху можа быць іншы момант. Я чуў такія выказванні, што вот можа быць, праглядзеўшы гэты фільм, раскрыюцца вочы у гэтых так званых ябацяк. Ну, пра іх не будзем гаварыць, але можа быць там у чыноўнікаў, у вот супрацоўнікаў праваахоўных органаў, якія, можа быць, шчыра верылі, што яны тут ахоўваюць спакой, парадак і ўсё астатняе, а тут паглядзяць і вот. Слухайте, ну ва ўсіх ужо вочы раскрытыя і кожны заняў той бок, які ён лічыць слушным. А безумоўна, ёсць нейкае балота такое сярэдняе, яно ёсць у любым грамадстве, яно ёсць пры любой сітуацыі, але гэта людзі, якія не хочуць у прынцыпе рабіць выбар, якія баяцца рабіць выбар свой перад сабой асабіста, не таму што гэта ім нечым пагражае. І ў дадзеным выпадку гэта не прывядзе ні да якіх такіх, мне падаецца, значных зрухаў ні ў той, ні ў іншы бок. То бок ябацькі застануцца ябацькамі, умоўна кажучы, гэта сярэдняя нейтральная грамадскасць, яна з цікавасцю паглядзець, там недзе для сабе нейкія зарубкі зробяць. Ну а ты, хто супраць рэжыму, і гэта мільёны людзей на Беларусі, яны так і застануцца супраць, яны ніколі не перайдуць на той бок. Ніколі. Андрей, каб закрыць гэты аспект нашай размовы, людзі вось пішуць і ўсё ж такі наколькі верагодна, я нікога не абвінавачваю, не падазрываю, але ведаючы гісторыю сусветную, калі там, скажем, лідары, палітыкі, сілы нейкія, каб захаваць сваю ўладу, самі арганізоўвалі нейкія тэракты, ці магчыма такое ў нас? Я, шчыра кажучы, не бачу ніякай практычнай патрэбы ў гэтым. Менавіта ў тым, каб беларускія ўлады нейкі тэракт арганізавалі на дадзены момант. Але складана сказаць, што ў галаве ў першай асобы дзяржавы. Таму што, ну, давайте будзем разумець, што ўсе такія акцыі, яны адбываюцца паўсюль з дабраслаўлення, прынамсі, вышэйшае палітычнае кіраўніцтва. І калі дамы ўзрываюцца, і калі там яшчэ нешта ўзрываецца. Пакуль я б сказаў, што гэта тэорыя больш канспіралагічная. Да іншага аспекту мы ўжо гаварылі, тут нас пытанне задавалі пра расійскія войскі. Сапраўды, вучэнні яны патрэбныя. Як бы там ні было, войску вучэнні патрэбныя. Але стварэнне вось гэтых нейкіх вучэбных цэнтраў і ввогуле неяк змена супрацоўніцтва вайсковага беларускага з Расіяй, у чым яна? Ці ёсць тут нейкія, вот, ну, назовем это так, падазроныя незразумеласці? Ну, безумоўна, незразумеласці ёсць, хаця б таму, што мы пакуль не пабачылі тэкста гэтага пагаднення, што там прапісана, ввогуле, якія падставы і гэтак далей. Але трэба зразумець такую рэч, што першае, Александр Лукашенко вельмі жорстка імкнуўся заўсёды кантраляваць гвалт, сістэму гвалту. І менавіта таму, напрыклад, у Беларусі не было ніколі цітушак, так? Таму што весь гвалт, ён быў пад дзяржавай, ён быў афіцыйным і так неяк інстытуцыяналізаваным. А другі момант, заўсёды, калі рэжыму трэба была нейкая знешняя падтрымка, палітычная, эканамічная, яны заўсёды апелявалі да пытанняў бяспекі. Гэта адбывалася заўсёды. Калі яны выбудоўвалі адносіны з Захадам 2014-2015 год, яны распавядалі пра бяспеку, маўляў, мы тут стрымліваем расейцаў, калі вы не хочаце размаўляць з Лукашэнкам, будзеце размаўляць з Пуцінам. Калі яны едуць у Маскву па грошы, яны таксама распавядаюць пра бяспеку, пра тое, якія натаўскія самалёты тут летаюць, якія танкі ездзяць і гэтак далей, і гэтак далей. Безумоўна, мы іх на Маскву не пусцім, все памрэм, але на Маскву не прапусцім, ну, але ж вы разумееце, все каштуе грошаў. То бок, гэта гандаль сферай бяспекі. Пытанне наконт паставак расійскай зброі. Тут я чуў, сёння Міністэрства абароны расказала пра там новыя ракеты, ці што там такое, але мяне цікавіць іншае. Некалькі дзён таму iSense зрабілі такую падборачку той зброі расійскай, якой карысталіся сілавікі падчас разгонаў мірных пратэстаў.
і высновы рабілі там вельмі розныя потым людзі, што маўляў спецыяльна вот гэта ўсё забяспечвалі, каб тут пролілася кроў. Ёсць нешта такое дзіўнае у тым, што вот гэтая зброя поступила нашим сілавікам на ўзбраенне. А па-першае, не, бо давайте узгадаем, што ў адносінах да Беларусі захадам введзена аружейная эмбарга, то бок яны нам не прадаюць наўпростава зброю і боепрыпасы, спецыяльную тэхніку і шмат чаго яшчэ, дарэчы. Па-другое, наяўнасць эмбарга ніколі не стрымлівала гандаль зброі. Просто трэба было знайсці нейкія прамежкавыя кропкі. Напрыклад, звярніце ўвагу, чым узброены менскі АМАП. Ён узброены нямецкімі пісталет-пулемётамі МП5 нямецкай вытворчасці, не турэцкай, не егіпецкай, не пакістанскай, нямецкай. Я асабіста трымаў гэтую зброю ў руках. Пісталеты Глок, драбавікі Бенелі, пісталеты Таурус бразільскія, шмат турэцкай стрэлковай зброі ёсць, чэшскія і польскія боепрыпасы, спецсродкі. Таму тут казаць, што вось Расія мэтанакіравана пастаўляе, не. Просто Расія гэта самы даступны рынок на сённяшні дзень. Там няма моўнага бар'еру, каб весці нейкія перамовы, заключаць угоды, там мы больш-менш разумеем адзін аднаго. Гэта не Кітай, з якімі там даволі складана часам мець справу. Таму гэта просто зручны партнер. Я магу сказаць, што калі мы, умоўна кажучы, уявім, што заўтра да ўлады прыйдзе Ціханаўская, закупкі зброі ў Расіі будуць працягвацца, таму што гэта проста зручна. А наколькі гэта, скажем так, адпаведная зброя? Ці няма тут нейкіх такіх, што... А якую зброю вы маеце на ўвазе? Закупаецца шмат всего. Калі мы кажам пра Су-30СМ, я лічу, што неадпаведная, для нас яна вельмі задарагая. Просто за тыя ж грошы мы можам купіць, там, умоўна кажучы, знішчальнікі МіГ-29, і яны будуць і танней у эксплуатацыі, яны будуць танней па коштах, і у нас інфраструктура цалкам ёсць для іх выкарыстання і падтрымкі. Калі мы кажам пра сённяшняе паведамленне аб ракетах «Атака», прабачце, тым ракетам, якія ёсць у нас, ім уже больш за 40 гадоў. Яны проста у сілу фізікі і хіміі яны ўжо выпрацоўваюць свой рэсурс, іх трэба мяняць, бо яны могуць не выстрэліць. Яшчэ адзін момант датычны беларускай арміі. Наколькі яна беларуская? Вось заходнія партнёры сумняваюцца ў беларускасці беларускай арміі. А ў беларускасці, калі вы маеце на ўвазе беларускі дух, то не, там такога духу няма, ніколі не было, і тыя людзі, якія кіруюць гэтай арміяй, яны не разумеюць, што гэта такое, бо яны савецкія людзі, і ў іх вельмі вялікі такі, як бы сказаць, траўма ад Савецкага Саюзу, ад распаду Савецкага. Калі яны закончацца ўжо гэтай траўмамі? Я таксама ўжо, я шчыра кажучы, ўжо проста... але вось яны ўсё гэта перажываюць да гэтага часу. Тады, канешне, ім было па 18, 20, 22 гады, яны былі альбо маладымі лейтэнантамі, альбо там, я не ведаю, курсантамі, і вось яны давалі прысягу адной краіны, яны знікла, хаця з іншага боку, а чаму вы яе не баранялі-то? Вы ж прысягу, вы кляліся паміраць за яго. Колькі з вас памерла? Я разумею, калі чалавек даслужыўся там да якога капітана майора, вот там у яго звязаны пэўны перыяд з тым войскам савецкім, там з вялікім СССРам, а тут, нават калі пра тых лейтэнантаў, якія вот толькі закончылі... Прынамсі, яны так пра гэта распавядаюць у прыватных гутарках, што ў іх там у галавах насамрэч гэта асобнае пытанне. А беларускае войска з'яўляецца беларускім з кропкі гледжання падпарадкавання. Безумоўна, яно падпарадкоўваецца нацыянальнаму палітычнаму кіраўніцтву. Ніякіх там, прынамсі ў мірны час, ніякага падпарадкавання Маскве няма. Што там будзе вайсковым, мы проста не бачым гэтых дакументаў вайсковага планавання, яны абсалютна сакрэтныя. Але што тычыцца па духу, то гэта савецкае войска. Гэта астаткі чырвонасцяжнай беларускай вайсковай акругі, і ось у іх да гэтага часу ў дзярэўні Крукава пагібае взвод, гэта вось пра іх. Але вот я сказаў пра заходніх партнёраў. Увогуле, мы з вами перад эфірам гаварылі, там ёсць пэўныя справаздачы і асобныя эксперты, аналітыкі на захадзе ледзь не лічаць беларускае войска часткай расійскага войска. Так, сапраўды гэты наратыў ёсць, ён вельмі працяглы, ён вельмі пашыраны, і ён будзе пашырацца, на жаль, таму што афіцыйны Менск не дэманструе самастойнасці
і здольнасці весці самастойную палітыку ў сферы абароны. Гэта не значыць, што Менск не здольны і не мае такой магчымасці. Гэта значыць, што яны яе проста не дэманструюць. Чаму? Таму, што яны таксама вось гэта такая дэманстратыўная прарасійскасць, гэта момант шантажу захаду. Гэта зноў-такі мы вяртаемся да той схемы, не хочаце размаўляць з Пуцінам, будзеце размаўляць з расейцамі, не хочаце размаўляць з Макеем празаходнім типа, так, будзеце размаўляць з генераламі прарасійскімі типа. Таму гэта такая гульня, гэта лохатрон насамрэч публічны, але зноў-такі паўтаруся, Александр Лукашенко манапалізаваў сістэму гвалту ў краіне, яна падпарадкоўваецца яму, і ён, будучы чалавекам савецкім, які, думаю, нешта і з Мао Цзэдуна чытаў, там, што вінтоўка нараджае ўладу, ён, безумоўна, гэтую вінтоўку ніякай Маскве аддаваць намер не мае. Але вось ствараць уражанне, што яна можа трапіць у маскоўскія рукі і прадаваць гэта і на захад, і на ўсход адначасова, у яго гэта атрымоўвалася, працяглы час даволі кепска. Дарэчы, можа быць, з пункту гледжання таксама бяспекі і там вот этих гульняў з Расіяй. Мы ведаем выдатна, што цягам усіх гадоў Александр Лукашенко і усе, так бы мовіць, кантакты з Масквой перацягнуў на сябе, і што палітык, які можа быць прарасійскі ў Беларусі, гэта толькі ён, а зараз вось стварэнне прарасійскай партыі, а то нават і не адной. Што гэта? Здача пазіцый? Не, безумоўна, гэта пакуль не здача пазіцыі, гэта зноў-такі спроба стварыць сімулякр і прадаць яго. Паказаўшы, што вось ідзе нейкая рэформа, значыцца, палітычнай сістэмы, якая прывяла, напрыклад, да стварэння прарасійскай партыі. Але, безумоўна, у тым выглядзе, у якім гэта партыя, напрыклад, уявім, яна пойдзе на выбары, яна нават на дэмакратычных выбарах, наўрад ці набярэ там больш за 3-4%, то бок яна не прахадная. Прарасійская партыя, рэальна прарасійская, пракрамлёўская партыя будзе выглядаць зусім па-іншаму. Гэта будзе ліберальная партыя з моцнай эканамічнай праграмай, якую падтрымлівае буйны бізнес. Так, бел-чырвона-белы сцяг, так, пагоня, так, мова. Але, прабачце, дзеля эканамічнага развіцця, дзеля забеспячэння роўнасці магчымасцяў, канкурэнтаздольнасці на ўсходнім рынку, расійскі рубель. Мне адзін толькі пакуль што палітык і партыя ліберальнага толку прыходзяць у галаву. Гэта якая? Ліберальна-дэмакратычная. Гэта смешна. Ты што вы? 40, сколько там, 5 тысяч, по их словах, у их шэрагах. Слухайте, я король Мадагаскара в выгнанні. То ж самае про их 45 тысяч шэрагах. Дарэчы, 57, падаецца, было. Можа быць. Выбачайце, Олег Сергеевич, што прынізіў колькасць сябраў вашай партыі. Яшчэ пра тэму і вайсковую, але заадно, можа быць, інтэграцыі з Расіяй. Падчас гэтых чарговага вяртання да тэмы падпісання дарожных картаў з'явіліся такія тэмы, што, можа, карты там асоба падпісваць і не будуць, але ўсё пройдзе праз такія хітра закручаныя сюжэты, як стварэнне сумесных прадпрыемстваў. І такім чынам вось расейцы прыйдуць у эканоміку, захопяць прадпрыемства і гэтак далей. Лукашенко нічога не падпіша, будзе ўсё вырашана на ўзроўні ўрада ці міністэрстваў і гэтак далей. Называліся шэраг прадпрыемстваў, якія могуць стаць падмуркам ці будуць створаныя і такія СП. І большасць гэтых прадпрыемстваў, яны как бы звязаныя з ваенна-прамысловым комплексам. Ці сапраўды гэта магчыма? Хутчэй не, чым так. Па-першае, гэта песня, яна ўжо была, то бок давайте ўзгадаем гісторыю 2008 года з Белрусавта, Русбелаўта, дзе ГАЗ павінен быў разам з МАЗам стварыць вот нейкую холдынгавую структуру і перадаць ім туды свае акцыі ў кіраванні, але ні да чога гэта не прывяло. Другі вельмі важны момант, чаму ў прынцыпе расейцаў цікавяць гэтыя прадпрыемствы. Не дзеля таго, каб нарошчваць тут вытворчасць, а дзеля таго, каб выцмакнуць адсюль тэхналогіі, вывесці інжынерныя кадры, а тут можна пакінуць склад, маленькі склад.
а вся вытворчасць будзе разгорнута ў Расіі. Лукашенко гэта вельмі добра разумее, ён у прынцыпе не мае ніякіх ілюзіяў. Дарэчы, расейцы такую схему спрабавалі правернуць ва ўкраіне ў 2013 годзе і правернулі б, калі б не Майдан. Бо яны ўжо проста ездзілі па украінскім прадпрыемствам ВПК і казалі, гэта не, гэта можа быць, а гэта заверніце, так? І другі момант, конечно, трэба ўлічваць, што як Александр Лукашенко разумее эканоміку. Эканоміка гэта не пра прыбытак, гэта пра кантроль над людзьмі. Калі у цябе няма буйных дзяржаўных прадпрыемстваў індустрыяльных, як ты будзеш кантраляваць працоўных? І гэта менавіта гэты палітычны чыннік, ён і стрымлівае прыватызацыю нейкую там, скажем так, лібералізацыю эканамічнага жыцця ў краіне. Бо гэта не пра грошы, гэта пра ўладу. І я думаю, што ў гэтым разе Лукашенко таксама не пойдзе на стварэнне нейкіх такіх СП ці перадачу кантролю над беларускім вайскова-прамысловым комплексам расійскаму боку. Ну так, вось вам і тлумачэнне, чаму, нягледзячы на тое, што прадпрыемствы многія, якія буйныя, ужо фактычна банкроты, ім не даюць абанкроціцца канчаткова і самараспусціцца, бо вось вам і прычына, палітыка. Лепей уліць, Лепей кантраляваць і кантраляваць любым коштам, але праблема з Александром Лукашенком тым, што ён эканамічны сталініст. І вот ён зараз размышляе, і ў яго такі ход думкі, як бы у Сталіна. Так? Там мы створым новыя прадпрыемствы, мы закупім на захадзе новыя станкі, мы ўлезем у даўгі, каб іх закупаць. Ён не разумее, што эканоміка, сучасная эканоміка, гэта пра людзей. Гэта не пра станкі. Дарэчы, ось я вяртаюць нас да тэмы прарасійскай, сапраўды прарасійскай партыі. Я-то сыходзіў, выказваючы сваё меркаванне з тых партый, якія ўжо існуюць, кого вот можна вот узяць, і вот вам на блюдцы зарэгістраваныя. А людзі падказваюць, Паротнікаў, відаць, мае на ўвазе Бабарыку. Я не маю на ўвазе Бабарыку. Бабарыка не з'яўляецца расійскай крэатурай. Бабарыка з'яўляецца, на маю асабістую думку, гэта моя думка, у мяне няма доказаў. Ён з'яўляецца крэатурай адміністрацыі прэзідэнта Беларусі. Першапачаткова планавалася выпусціць яго ў якасці такога пудзела для захаду, што вось, маўляйце, Газпрам ідзе ў беларускую палітыку з аднога боку. З іншага боку, самога Бабарыку гэта стымулявалі такой развагай, што типа, ну вось паўдзельнічаеш, распавядзеш пра рынкавую эканоміку, пра тое, што трэба там мадэрнізавацца, лібералізавацца, ствараць новую там шмайці, там зялёную, не ведаю, якую яшчэ блакітную эканоміку, каб все было нанова, трэба мадэрнізавацца, то бок, каб ён быў такім кандыдатам мадэрнізацыі, які падцягнуў на сабе частку пратэснага ці апазіцыйнага электарату ад традыцыйнай апазіцыі, якая там рабіла патугі з праймерыс з адзіным кандыдатам. Але калі проста ўлады пабачылі, што чалавек за 2 дні набірае там колькі 9 000 актывістаў сваю каманду, калі ён набраў пад 500 000 подпісаў, прычым гэта рэальныя подпісы, я думаю, што Лукашенко цалкам аддае сабе справаздачу, што гэтыя 1 мільён ад прафсаюзаў гэта проста спіс з аддзела кадраў, гэта не жывыя людзі, гэта не жывыя подпісы, а ў Бабарыкі-то яны жывыя. І вось тады пачаўся ціск. Давайте узгадаем просто, як сябе паводзіў Бабарыка, ён вельмі лагодна, вельмі канструктыўна, такі фруктовы кефір. Да, мяне пастаянна здзіўлялі это яго словы пра тое, што ну калі мы збяром некалькі мільёнаў, ну як жа іх можна сфальсіфікаваць? А вот так, лёгка. І ў гэтым выпадку Бабарыка насамрэч стаў ахвярай свайго поспеху. А далей пытанне, хто пралабіраваў гэтую праграму? Не той ли сидзелец лонданскі, які вельмі тэрмінова чамусьці праз Казахстан вымушаны быў уцякаць аж да Лондона. На каго это вы намекаеце? А на спадара Румаса і намекаю. Ну, то бок Румас і... Гэта зноў-такі моя версія і гіпотэза. Румас і Бабарыка банкіры, які кіравалі сістэмаўтвараючымі банкамі, яны, безумоўна, добра адзін аднаго ведаюць, безумоўна, яны, ну, хутчэй за ўсё, як фінансісты, разумеюць сітуацыю в эканоміке, разумеюць хібы, якія ёсць, разумеюць, як іх пераадолець. І вось, умоўна кажучы, Бабарыка павінен быў выступаць такім своеасаблівым
агентам тых колаў ураду, рэфармісцкіх колаў ураду. На выхадзе Бабарыкі гэта каштавала свабоды, ну а Румасу пасады і вот там он. Ну, але узгоднена гэта, на ваш взгляд, было з... Безумоўна. Безумоўна. Без генералісімуса не туды і не сюды, але генералісімус чалавек вельмі які не давярае нікому, і калі ён проста пабачыў вынік, ён вырашыў, я думаю, што ён прыйшоў у шал, бо ён западозрыў, што яго спрабуюць кінуць. Што ці, як ён казаў пра заходніка свой час, злыя непарядачныя людзі, яны проста спрабуюць яго развесці. Ну што ж, вось такое меркаванне. Такі што, Бабарыка не выйдзе бліжэйшым часам? Не ведаю. Вельмі дзіўная сітуацыя з пераносам судовага працэсу, таму што, ну... Калі мы сыходзім, што у нас у Беларусі ўсё ж такі адбываецца канстытуцыйная рэформа, яна павінна быць 100% легітымнай. Ты не можаш праводзіць легітымную канстытуцыйную рэформу, калі асноўны кандыдат на прэзідэнцкіх выбарах, а падабаецца гэта камусьці ці не, мне, напрыклад, не падабаецца, але асноўным кандыдатам быў Бабарыка, кандыдатам на поспех, а знаходзіцца ў турме, гэтая рэформа не можа быць легітымнай, яна не будзе спрынята ані грамадствам, ані знешнімі гульцамі. І трэба з гэтым нешта рабіць. Я не выключаю, што зараз з Бабарыкам ідзе нейкі гандаль. Дзякуй вялікі. Ну што ж, будзем чакаць, і чым скончыцца гандаль, і ці знойдуць тэрарыстаў, якія заклалі Тэрцелю гэты тротыл, ну і ўсё астатняе, што будзе наконт Дня волі. Андрэй Паротнікаў, Змейстр Лукашук у сумесным праекце Еўрарады і Е-прамовы.